Чаму знялі санкцыі з кампаній «Дана Холдинг», звязаных з Беларусю? Адкуль узялася лічба 1300 палітвязняў, якую агучыў Трамп? Што адбываецца на межах Беларусі з еўразвязам? Ці своечасовы візіт прэзідэнта Ірану ў Беларусь і чым зарабляе Купалаўскі тэатр, як жывуць яго былыя зоркі? Добры дзень, гэта Ганна Соўваць, гэта «Пік свабоды». Мы ў жывым эфіры абмяркоўваем найважнейшыя падзеі тыдня з гісторыкам і палітолагам Александром Фрыдманам. Добры дзень. Добрый день, вітаю. Спадар Александр, давайте пачнем з самай свежай навіны. Злучаныя Штаты знялі санкцыі супраць кампаніі «Дана Холдинг», звязаных з Беларусю. Кампаніі належалі сербскім бізнесоўцам Карычам, а санкцыі знялі і персанальна з Небайшы Карыча. У 2021 годзе гэтай кампаніі трапілі пад санкцыі за сувязі з рэжымам Лукашэнкі. Яны будавалі буйныя жыллёвыя комплексы ў Менску і лічыліся кашалькамі Лукашэнкі. Што адбылося, як вы мяркуеце? Ці гэта тэхнічнае рашэнне, бо, як высветлілася, кампанія «Дана Холдинг Лімітэд» перастала існаваць у чэрвені гэтага года. Ці гэта можа быць звязана все ж з перамовамі прадстаўнікоў ЗША з уладамі Беларусі? Мне падаецца ўсё ж таки, што гэта больш гісторыя братоў Карычаў, гісторыя іх бізнеса, больш сербская гісторыя. І з Беларусю, у пэўнай ступені, конечно, звязана, таму што бізнес, які яны вялі, ён быў у Беларусі, але мне падаецца, што гэта ўсё ж таки не беларускі кейс, а сапраўды кейс братоў Карычаў. Хаця вось ускоснае пацверджанне прыйшло ад самога Лукашэнкі, ён жа сёння разважаў пра санкцыі, та не санкцыі, а таго, што ён жадае ад амерыканцаў, і што цяпер, так бы мовіць, мяч на баку амерыканцаў, і амерыканцы павінны зрабіць адпаведныя крокі. Я думаю, што калі вось той крок, які быў зроблены у дачыненні да Карычаў і гэтай кампаніі, разглядаўся Лукашэнкам як крок насустрач, назовем так, яму, яго рыторыка была б трохі іншай. Ён, прынамсі, можа бы адзначыў, што амерыканцы пэўныя крокі ўжо зрабілі. А так это ад Лукашэнкі прагучала прыкладна, вось у мяне склалася такое ўражанне, што ён свайго боку ўжо гэта і гэта зрабіў, а амерыканцы, вось рэакцыю амерыканцаў ён пакуль чакае. Так што мне падаецца, што гэта не той крок, які чакалі беларускія ўлады, і ў гэтым сэнсе хутчэй за ўсё мы маем такую справу з супадзеннем, што вось гэтая адмена санкцыяў адбылася на фоне апошняй размовы Трампа і Лукашэнкі і таго дыялогу, які вядзецца паміж Мінскам і Вашынгтонам. Мы ў жывым эфіры, вы можете задаваць пытанні Александру Фрыдману альбо каментаваць у жывым чаце, калі гэта для вас бяспечна. І на гэтым тыдні 19 лаўрэатаў Нобелеўскай прэміі падпісалі адкрыты ліст, у якім заклікалі прэзідэнта ЗША Дональда Трампа працягваць ціск, каб дамагчыся вызвалення да 1300 чалавек, якія знаходзяцца ў турмах Беларусі з палітычных матываў. Сярод падпісантаў лаўрэат Нобелеўскай прэміі міру Оскар Арыяс, лаўрэаты ў літаратуры Святлана Алексіевіч і Герта Мюллер, а таксама 16 лаўрэатаў прэміі ў фізіцы, хіміі, медыцыне і эканоміцы. Як вы мяркуеце, ці мог бы намінаваць на Нобелеўскую прэмію міра прэзідэнта ЗША нобелеўскі лаўрэат Алесь Беляцкі, калі б у выніку ініцыятывы Трампа Лукашенка вызваліў бы гэтыя 1300 палітвязняў? Спадар Александр. Мне цяжка, конечно, адказаць на гэтае пытанне. Тут гэта звязана з тым, як спадар Бяляцкі ставіцца да прэзідэнта Трампа і да ягонай палітыкі. Але, ў прынцыпе, конечно, такія крокі я магу сябе ўявіць. І ўвогуле у свеце хапае людзей, якія вылучаюць Трампа на Нобелеўскую прэмію. Іншая справа, наколькі гэта падвышае ягоныя шансы. Тут жа пытанне, пра якое зараз, дарэчы, розныя еўрапейскія эксперты ў галіне Нобелеўскай прэміі разважаюць, у якой ступені ўвогуле могуць розныя палітыкі паўплываць на рашэнне нарвежскага Нобелеўскага камітэта, які вылучае кандыдатаў і рэшце-рэшт прымае рашэнне аб тым, хто атрымае гэтую прэмію. Вось, прынамсі, тое, што я чытаў, уплыў палітыкаў ацэньваецца як досыць абмежаваны. Іншая справа, конечно, нобелеўскія лаўрэаты. Нобелеўскія лаўрэаты – гэта эксклюзіўны клуб, і таму, калі ідзе прапановы і жадання з боку нобелеўскіх лаўрэатаў, калі яны падтрымліваюць пэўную кандыдатуру, у выпадку з Трампа вельмі спрэчную кандыдатуру, але ўсё ж такі шансы, канешне, ёсць. Але ізноў жа мне пакуль не выглядае так, што рашэнне можа быць прынята на карысць Трампа. Калі яно будзе прынята, яна выкліча моцныя пратэсты, яно будзе супярэчлівым. Таму прымаць гэтае рашэнне Нобелеўскаму камітэту будзе цяжка.
Урэшце рэшт цяжка таму, што гэта будзе выразна палітычнае рашэнне і будзе зразумела, што Трамп атрымлівае гэтую прэмію галоўным чынам з палітычных прычынаў. Ну і ў кантэксце нашай размовы прапаную паслухаць публіцыста, дэпутата Верхоўнага Савету Беларусі 12-го склікання Сергея Навумчыка. Калі я пачуў, што Трамп марыць пра Нобелеўскую прэмію міру, у мяне адразу ў галаве нешта шчокнула, што ага, вось гэта шанс для Беларусі. Гэта шанс для беларускага грамадства у справе вызвалення палітычных вязняў. Няма іншага спосаба звярнуць для яго, няма іншага спосаба звярнуць на сябе увагу Нобелеўскага камітэта, як зрабіць такі крок, вызваліўшы Нобелеўскага лаўрэата. Я думаю, што гэта было б вельмі, так сказаць, прыгожа абстаўлена. Безумоўна, што адбылася б сустрэча Беляцкага і Трампа. І гэта якраз тое, што Нобелеўскі камітэт бы заўважыў. Ясна, што двойчы, паколькі ўжо двойчы Трамп пра гэта нагадаў, ён ад Лукашэнкі будзе гэтага дамагацца. Ну, магчыма, ўжо не ён асабіста, а ягоныя памочнікі, ягоныя дарадцы, але вось гэты ціск будзе. Тут ёсць адзін момант, што сам Лукашенко апынаецца ў такой недвусэнсоўнай сітуацыі, бо яму зараз проста не будзе куды дзявацца. Ён з аднаго боку быў бы, конечно, зацікаўлены вызваліць людзей, ну, не такіх прыкметных, як Алесь Беляцкі, але не вызваліць Беляцкага ў такой сітуацыі ён уже не можа. Пры гэтым зразумела, што калі Алесь Беляцкі, чаго мы все жадаем, апынецца на свабодзе, вось голас Беляцкага у вольным свеце, які будзе гучаць, ён будзе вельмі важкім, як важкі голас кожнага Нобелеўскага лаўрэата, і гэта будзе, безумоўна, на карысць Беларусі. Гаспадар Александр, мы, конечно, можем толькі разважаць, якая была матывацыя прэзідэнта ЗША напісаць гэтыя два пасты, патэлефанаваць Александру Лукашэнку і запатрабаваць вызвалення 1300 палітычных зняволеных, беларускіх зняволеных, як ён сказаў. А як вы мяркуеце, все ж жаданне атрымаць Нобелеўскую прэмію міра, магчыма, гэта была асноўная матывацыя? Я думаю, что, конечно, это отыгрывает вельмі важную роль. Я пахожуся со спадаром Сергеем. Я упэўнены, что калі Беляцкі будзе вызвалены, ён будзе запрошаны, і Трампам гэта будзе прадстаўлена як трыумф, что ніхто не мог выцягнуць Нобелеўскага лаўрэата за кратам, а у Трампа гэта атрымалася. Тут, дарэчы, можна яшчэ адзін прывесці прыклад гістарычны, магчыма, ён сыграе пэўную ролю. Гэта гісторыя кітайскага дысідэнта, Нобелеўскага лаўрэата Лю Сяобо, які знаходзіўся ў Китае за кратамі, і сапраўды заходнія лідары і Злучаныя Штаты і еўрапейцы прыкладалі сур'ёзныя, вельмі сур'ёзныя намаганні, каб кітайцы Лю выпусцілі на волю. Ён быў вельмі хворы чалавек у дрэнным стане, ён урэшце рэшце памёр у шпіталі, у турэмным шпіталі. Так вось яны прыкладалі намаганні і сапраўды вялі перамовы з кітайцамі, каб гэтага дысідэнта выпусцілі. Кітай гэта не зрабіў. І тое, што у амерыканцаў у тыя часы, гэта было, калі не памыляюся, на пачатку 2010-х, тое, што ў Злучаных Штатаў не хапіла ўплыва, каб даціснуць Кітай, каб прымусіць Кітай вызваліць, гэта прадэманстравала таксама абмежаваныя магчымасці Злучаных Штатаў. Я думаю, што Трамп, безумоўна, калі ў яго атрымаецца, ён выкарыстае гэты выпадак і дадасць, вось глядзіце, у мінулыя часы быў Нобелеўскі лаўрэат, які памёр за кратамі, і мы не змаглі яго выцягнуць. А зараз зноў Злучаныя Штаты, вялікая краіна, мы здолелі гэта зрабіць. Вось глядзіце, у нас ёсць Нобелеўскі лаўрэат, і не толькі адзін Нобелеўскі лаўрэат, а яшчэ 1300 чалавек. І ўсё гэта толькі выключна з дапамогай прэзідэнта Трампа. Ён захапіўся, яму гэтая гісторыя, я не думаю, што яго так ужо асабліва цікавіць лёс беларускіх палітзняволеных, яго гэта не ягоная тэматыка, ён не змагар за правы чалавека і за свабоды, але як чалавек звязаны з медыямі, які разумее, як працуе гэтая камунікацыя, ён бачыць выдатны шанец прадставіць гэта як перамогу, тым больш, што пакуль, асабліва на ўсходнім
еўрапейскім расійска-украінскім кірунку яму няма чым ганарыцца, поспехаў вялізных там няма. А вось вызваліць беларускіх палітзняволеных гэта ў пэўным сэнсе будзе таксама поспех, а яшчэ і нобелеўскага лаўрэата. Ну, калі ў гэты момант адбываецца пэўная падрыхтоўка для таго, каб вызваляць палітзняволеных, вядома, што з Сергеем Ціхановскім там каля тыдня трошкі больш яго кармілі, нейкія ін'екцыі рабілі. Ну, напэўна, уладары думаюць пра тое, што Дональд Трамп можа захацець сустрэцца з Алесем Беляцкім, калі яго будуць вызваляць. І з ім таксама спрабуюць пэўную працу, пэўныя перамовы правесці. Мы ведаем Алеся Беляцкага, ведаем ягоныя перакананні, ягоныя погляды і ягоны нобелеўскі зварот, які заклікаў да прымірэння ўнутры Беларусі. Як вы мяркуеце, як гэты працэс зараз, мы толькі можам разважаць, канешне, як гэты працэс зараз можа адбывацца ў Менску? Я могу себе уявіць, што гэта ідзе праца по той самай старой савецкай традыцыі, калі прымалася рашэнне палітбюро пра тое, што нейкі знакаміты савецкі дысідэнт, яму будзе дазволена пакінуць Савецкі Саюз. Ну яны імкнуліся, яны ведалі, што гэта выкліча ўвагу заходняй прэсы, што магчыма заходняй палітыкі. Напрыклад, той же прэзідэнт Рэйган, ён вельмі часта сустракаўся з савецкімі дысідэнтамі, што гэта ўсё будзе палітычнай тэмай. І, канешне, ім было не пажадана ў Маскве, каб у гэтым кантэксце паказвалі вязняў савецкіх палітычных вязняў, якія насходзіліся ў жахлівым стане, і потым казалі, ну вось глядзіце, у іх у Савецкім Саюзе нічога не змянілася. У іх як быў ГУЛАГ, так ГУЛАГ і застаўся. Таму яны рабілі пэўныя намаганні, яны працавалі з гэтымі людзьмі, працавалі псіхалагічна, імкнуліся паўплываць на іх паводзіны у вольным свеце, прыкладалі намаганні для таго, каб яны фактычна фізічна выглядалі больш-менш. У беларускім выпадку відавочна гэта яны спрабавалі рабіць з Юрыем Зянковічам, і яны тое ж самае рабілі з Сергеем Ціхановскім. Іншая справа, што такія рашэнні яны вельмі часта прымаюцца і час абмежаваны, шмат часу няма. Дарэчы, тое, што вось зараз адбываецца, вось я трошки адайду назад да храналогіі, вось мы бачым, Трамп згадаў гэтую тэму беларускіх палітзняволеных на мінулым тыдні ў пятніцу, і ў нядзелю ён, калі не памыляюся, гэта ізноў паўтарыў. Рэакцыя беларускага боку, яна была вельмі стрыманая. Вось Лукашенко амаль тыдзень не рабіў ніякіх каментароў датычна заяваў Трампа, не ўздымаў гэтую тэму. Ён фактычна зрабіў гэта сёння ў першы раз. Гэта з майго пункта гледжання звязана з тым, што канчатковае рашэнне ён яшчэ не прыняў, ён чакае, як будуць весціся нейкія перамовы паміж Расіяй і Злучанымі Штатамі у гэтым кантэксце. Ён не вельмі баіцца ў гэтым выпадку прайграць, што вось ён аддасць гэтых палітзняволеных, асабліва знакамітых палітзняволеных, і ён страціць гэты рэсурс, і больш такога рэсурсу ў яго ўжо не будзе. Таму ён паводзіць сябе вельмі марудна. Магу сябе, аднак, уявіць, што калі рашэнне пра вызваленне ўсё ж такі прынята канчатковае, то Лукашэнку таксама патрэбны пэўны час, каб прывесці палітзняволеных, хаця б у больш-менш адэкватны стан. Дарэчы, тое, што ён сёння заявіў, што прынцыпова ён не выключыў, што людзі будуць вызвалены, але падкрэсліў пры гэтым, фактычна падкрэсліў, што на тэрыторыі Беларусі ніхто не застанецца, гэта паказвае, што ён, магчыма, ў гэтым накірунку разважае, што гэтыя людзі пакінуць Беларусь, і, адпаведна, не застануцца ў краіне, трэба зрабіць усё, каб яны выехалі, не ў самым, прынамсі, не ў такім жахлівым стане, каб адразу не пачаліся размовы пра ўмовы ўтрымання ў беларускіх турмах. Яшчэ адна важная падзея гэтага тыдня – візіт у Менск прэзідэнта Ірану. Той падчас сустрэчы з Лукашэнкам заявіў пра, я цытую, дэструктыўны аднабаковы падыход, які ажыццяўляецца з боку ЗША і іх хаўруснікаў ва ўсім свеце, а Лукашенка публічна падтрымаў права Ірану на ядерную праграму, назваў санкцыі, уведзеныя калектыўным захадам, это цытата, супраць Беларусі і Ірану, эканамічным тэрарызмам. І такія закіды ў бок ЗША прагучалі літаральна праз некалькі дзён пасля таго, як Дональд Трамп назваў Лукашэнку магутным лідарам, высокапаважаным прэзідэнтам. Ці не рызыкуе Лукашенка? Пра гэта разважае аналітык «Свабоды» Юрый Дракахрус. Давайте паслухаем. Мне здаецца, што ў значнай ступені сэнс гэтага візіту больш сімвалічны. Справа ў тым, што цяпер гандаль паміж Беларусю і Іранам даволі невялікі. Ён складае каля $100 мільёнаў для
міжнароднага гандлю это вельмі няшмат. Падчас візіту не было абвешчана пра нейкія буйныя эканамічныя праекты. Так было сказано, што будзем гандляваць розным, Лукашенко сказаў, ад ежы да вайскова-тэхнічнага супрацоўніцтва, але формы пакуль невядомыя. Ну і тут варта сказаць, што значна больш блізкая да Ірана Расія в разгар вайны ніякай істотнай дапамогі Ірану не аказала. Арешнік, умоўна кажучы, не паставілі ім. Вось. Я не думаю, што Лукашенко ўжо надта будзе гандляваць, я бы сказаў так, далікатнымі, небяспечнымі таварамі, прынамсі зброяй. Мне здаецца, што гэта больш сімвалічны такі крок, які дэманструе, што вот Беларусь, яе выбар – это ўсход, это поўдзень, это шас, які ўваходзяць і Іран, і Беларусь. Вот это як бы асноўная. Іран важная краіна ў гэтым рэгіёне, на ўсходзе і на поўдні. Некаторыя эксперты выказвалі меркаванне, што гэты візіт як бы не своечасовы. В тым сэнсе, што вот Беларусь як бы пачынае дыялог са Злучанымі Штатамі, а тут вот візіт прэзідэнта Ірана. Злучаныя Штаты зусім недавно самі атакавалі Іран. Тым не менш, я думаю, што для Лукашэнкі яго стасункі са Злучанымі Штатамі – это сделка. Он ужо аказаў, гледзячы па ўсім, пэўныя паслугі ў мірным працэсе, пра што сведчыць тэлефанаванне прэзідэнта Дональда Трампа. Лукашенко готовы, ну, прынамсі он пра это гаворыць, вызваліць пэўную колькасць палітвязняў, размова ідзе ажно пра 1300. Вот. Злучаныя Штаты, ну, вот яны зрабілі крок такі шырокі, это званок прэзідэнта США. Ну, магчыма, зняццё санкцый у перспектыве, але это хутчэй будзе звязана з санкцыямі адносна Расіі. Это сделка. Лукашенко не набіваецца ні ў саюзнікі, ні ў сябры Злучаным Штатам. Сделка не будуецца на тым, што ў них аднолькавыя каштоўнасці. Сделка – это бізнес. Палітычны бізнес. І таму, як бы, ну да, можна размаўляць з амерыканцамі, а паралельна і з іранцамі. А чаму не больш таго? Лукашенко ў недавнім інтэрв'ю Time сказаў, што яго кантакты са Злучанымі Штатамі, ну, скажем так, не ўсім падабаюцца ў Маскве. Далёка не ўсім. І, дарэчы, можна дадаць, эта тэма не ўзнікала ў інтэрв'ю, але я не думаю, што яны вельмі падабаюцца і Кітаю. Урэшце рэшт, у Злучаных Штатах менавіта галоўным супернікам Амерыкі абвяшчаецца менавіта Кітай. І таму Лукашенко вымушаны весці этот дыялог акуратна, асцярожна і як бы надуваючы, надзьмуваючы рытарычную бурбалку, што мы сёння чулі, што санкцыі – это тэрор, это міжнародны тэрарызм, мы будем стаять плечо до плеча. Это дэманстрацыя не столькі Трампу, колькі Путіну і Сі. Что не-не-не, вы не думайте, да, у нас там с американцами свои справы, но нет, мы верные, мы вот в одном шихте стоим с Россией, с Китаем, с Ираном, с усім як бы глобальным поўднем. Не-не-не, вы не подумайте, что мы там что-то такое, что мы хотим здрадить России и поўдню. А тому вот, калі ласка, до нас приехал президент Ирана. Александр, ці вы згодны з ацэнкай Юрыя Дракахруста і вашая ацэнка візіту прэзідэнта Ірана ў Менск? У асноўным згодны. То, што гэта перш за ўсё быў візіт сімвалічны, прычым і для іранскага боку, і для беларускага. Ну, гэта той візіт, які павінен быў падчас самміта адбыцца, які быў якраз такі у час 12-дзённай вайны. Тое, што яны ўсё ж такі сустрэліся, гэта прадэманстравала пэўную нармалізацыю і з боку прэзідэнта Ірана, што вось ён можа цяпер пасля гэтай вайны прыехаць і сустрэцца, ну і з боку
Лукашэнкі, што ён гатовы да далейшага супрацоўніцтва. І ў гэтым сэнсе і ў Ірана, і ў Беларусі магчымасці абмежаваныя. Тут яны сябруюць, гэта тыя, хто сябруюць паміж сабой, паколькі асабліва з імі ніхто не жадае, прынамсі на заходнім напрамку, сябраваць. Тая рыторыка, якая ішла з боку Лукашэнкі, я думаю, што ў Злучаных Штатах яе асабліва і не заўважыць, бо там цікавяць канкрэтныя крокі. Калі там, напрыклад, будуць нейкія дамовы пра ваеннае супрацоўніцтва, што сапраўды малаверагодна, нават галоўны партнёр Ірана, адзін з галоўных партнёраў Расіі, стратэгічны партнёр, не шмат чым змог дапамагчы, я маю ці не змог, ці не захацеў, гэта ўжо іншае пытанне на ваенным накірунку. Ну, тым больш, што Лукашенко, што ён тут асабліва можа прапанаваць. А вось гэтая ўся рыторыка, ну, не ў першы, не ў апошні раз. Тут галоўнае, мне падаецца, з амерыканскага боку гэта канкрэтныя справы. Пакуль нічога такого канкрэтнага пагрозаў і выклікаў да Злучаных Штатаў няма, усё досыць спакойна і стрымана. Калі яшчэ ўзяць ваенны чыннік, там ёсць такі цікавы момант. У Ірана зараз адбываецца пэўная пераарыентацыя менавіта на Кітай. Яны будуць купляць зброю пераважна ў будучыні, у них ужо ёсць адпаведныя праекты з Кітаем. І тут магчыма, што і Беларусь нейкім чынам, ну, тэарэтычна, калісьці можа да гэтых праектаў, сумесных праектаў прычапіцца, але я цалкам пагажуся з спадаром Юрыем, што Лукашенко будзе паводзіць сябе вельмі асцярожна. Іран гэта не прыярытэт. Іран гэта не дрэнна мець у сваім партфоліо, тым больш, я думаю, што Лукашенко яшчэ і скарыстаўся сітуацыяй, нават, магчыма, прапанаваў іранцам свае паслугі пасярэдніка, яму ж гэта падабаецца, асабліва апошнім чынам, што вось у мяне ёсць кантакты з Трампам і з ягонай адміністрацыяй, калі трэба нешта перадаць, вось я для Расіі так добра папрацаваў, магу і для вас папрацаваць. Магчыма, ён і нешта такое зрабіў у гэтым напрамку. Так, то бок, і для Лукашэнкі не дрэнна мець стасункі з Іранам, но гэта не галоўны прыярытэт зараз знешнепалітычны, відавочны. Гэта адбудова стасункаў са Злучанымі Штатамі. Ну, а ў Ірана там магчымасцяў няшмат краінаў, якія гатовыя з імі сябраваць, тым больш тых краінаў, якія знаходзяцца геаграфічна ў Еўропе. Таму яны і выкарысталі гэтую магчымасць, гэты візіт адбыўся, і, як мне падаецца, ён такі мае сімвалічны прахадны характар. І пытанне да вас ад аўдыторыі пра Менск як магчымае месца перамоваў паміж Украінай і Расіяй. Зяленскі ўжо заявіў пра нежаданне праводзіць іх у Будапешце, дык няўжо пагодзіцца на Менск? Калі мы паглядзім нават тое, што мы маем у гэтым кантэксце, Мінск як магчымае месца перамоваў, мы маем на гэтым тыдні, на пачатку гэтага тыдня была абсалютна фармальная заява Наталі Эйсман, прэс-сакратара Лукашэнкі. Гэта заява, якую немагчыма было не зрабіць. Калі пачалася дыскусія вакол месца перамоваў, Лукашенко не палічыў патрэбным у той час нешта казаць, бо ён, мне падаецца, дакладна разумее, што ніякіх перамоваў у Мінску быць не можа, як бы ён не настойваў, не прапановваў, як бы Расія не прапановвала, на гэта не пагадзіцца Украіна, і на гэта не пагадзіцца Еўропа. Ну, а для Трампа Лукашенко не такі цікавы, каб прымушаць кагосьці, як мне падаецца, не такі цікавы, каб прымушаць кагосьці праводзіць гэтыя перамовы непасрэдна ў Мінску. Навошта іх праводзіць у Мінску і падараваць Лукашенку такі дыпламатычны поспех, калі такі ж дыпламатычны поспех можна падараваць куды больш важным партнёрам Злучаных Штатаў, напрыклад, таму ж прэзідэнту Эрдагану, альбо Саудаўскай Аравіі і гэтак далей. Зараз мы маем заяву Лукашэнкі. Так, ён таксама выказаўся, што ён не настойвае на тым, каб праводзілі у Мінску, але калі бакі не супраць, дык ён бы з задавальненнем арганізаваў. Ну вось гэтая рыторыка, якая ёсць, яна паказвае, што яны у беларускім кіраўніцтве відавочна разумеюць, што на дадзены момант нейкіх рэальных шансаў арганізаваць такую сустрэчу няма. Акрамя таго, іх асцярожныя паводзіны звязаны яшчэ з тым, што Лукашенко ведае і бачыць, я думаю, дакладна ведае, што Пуцін не жадае удзельнічаць у нейкай прамой сустрэчы з Зяленскім, што ён бы хацеў бы яе пазбегнуць. Ну калі Пуцін увогуле не жадае сустракацца, то з боку Лукашэнкі як саюзніка просто недарэчна нават прапаноўваць. Таму гэтыя прапановы, якія яны зрабілі, гэта прыкладна так. Вось мы тут, мы на усялякі выпадак, але мы не настойваем.
Ну, давайте пагаворым пра гэтую лічбу 1300 беларускіх вязняў, пра якіх заявіў Дональд Трамп, заявіў, што чакае, што Александр Лукашенко іх вызваліць. Ну, гаворка, безумоўна, пра палітвязняў. Як з'явілася гэтая лічба? Існуюць два вялікія спісы беларускіх палітвязняў. У спісе праваабарончага цэнтру «Весна» на 22 жніўня 1197 палітвязняў. Ёсць другі спіс палітвязняў ад ініцыятывы «Дысідэнт Бай», у ім на сёння 1325 палітвязняў. У эфіры «Піку свабоды» 19 жніўня старшы дарадца Ціхановскай Франак Вячорка патлумачыў, што апошні раз яны перадавалі амерыканскаму боку больш шырокі спіс ад ініцыятывы «Дысідэнт Бай», ну і выглядае, што гэтая лічба адтуль. Я звярнулася да прадстаўніцы ініцыятывы Марыны Касінеравай і папрасіла яе патлумачыць розніцу паміж спісамі, а таксама паспрабавала, каб яна паспрабавала ацаніць рэальную колькасць людзей, якія знаходзяцца за кратамі ў Беларусі па палітычных матывах. Давайте паслухаем. Мы спасылаемся на тыя ж самыя крытэрыі першапачатковыя, як і вясна. Гэта парэ 2012 года. Іх крытэрыі вызнання палітычнымі зняволенымі, але наша заява адсылае да большай канкрэтыкі, прымянімай да Беларусі пасля 2020 года. Я прыводзіла нядаўна іншым журналістам такі прыклад, што на такой вядомай групе Аліневіча, калі былі затрыманы актывісты анархісцкага руху, і стала вядома пра тое, што іх вельмі жудасна катавалі, мы адразу іх вызналі палітычнымі зняволенымі, бо гэта поўнае парушэнне правоў чалавека, як за выражэнне грамадзянскай пазіцыі. Нашы калегі, напрыклад, вызналі іх толькі пасля прысуду, які цягнуўся, яны чакалі у СІЗА КДБ больш за год. Вясна ім надала такі статус, але толькі праз год або нават 1,5 гады. Але для нас гэтыя лічбы з'яўляюцца крытычнымі, мы лічым надаваць важным інфармацыйную падтрымку людзям адразу пасля затрымання. У гэтым могуць адрознівацца нашы спісы, нашы лічбы, і таксама мы размяшчаем зараз яшчэ людзей ананімна. 1300 гэта не канчатковая лічба людзей, якія знаходзяцца за кратамі, бо мы ведаем, што беларускія ўлады робяць усё магчымае, каб не даваць інфармацыі выйсці на волю. Сёння буквально глядзела статыстыку па нашым сайце, 2000 імёнаў застаюцца ў нас у статусе такіх невядомых, то бок гэта значыць, што мы ведаем імя, прозвішча чалавека, артыкул, часам гэта можа быць недакладны артыкул, але мы не ведаем, дзе знаходзіцца чалавек. То бок вядома, што не ўсе з гэтых 2000 могуць быць затрыманыя або знаходзяцца ў месцах пазбаўлення волі, але іх статус невядомы. То бок, мажліва, яны з'ехалі дагэтуль, мажліва, яны з'ехалі падчас апеляцыйнай скаргі, але мы ўсё ж такі шукаем гэтую інфармацыю, можна сабе ўявіць гэтыя лічбы, якіх нам не дастае. Таму крыху больш можа быць людзей, дапускаю, але ўсё ж такі 1300 можа быць блізка к рэальнасці тых людзей, які знаходзяцца за кратамі і адбываюць пакаранне. Калі вызваляць 1300 чалавек, то цягам некалькіх месяцаў рэжым можа набраць столькі ж. Тым больш, што цяпер адсачыць маштабы рэпрэсій даволі складана. Ваш прагноз, калі адбудуцца вызваленні, ці гэта будзе азначаць усё ж спыненне рэпрэсій, ці змяншэнне рэпрэсій, ці зможа гэты рэжым функцыянаваць без рэпрэсій? Это цяжкае пытанне. Я пачну, напэўна, з лічбы 1300 чалавек. Мне падаецца, што гэтая лічба, яна Трампа ўразіла. Ён, яго цяга для такіх лічбаў. Гэта лічба 1300, напэўна, яго ўразіла, ён яе акругліў, атрымалася 1300. І сапраўды, калі мы паглядзім з оптыкай амерыканскай, еўрапейскай, што Трамп дамогся таго, каб калі гэта адбудзецца, што Трамп дамогся таго, што вызвалілі 1300 чалавек, гэта насамрэч велізарная лічба. Мне падаецца, што ён не апошнюю чаргу менавіта таму за яе і ухапіўся, бо ён лічыць, што з гэтага, напэўна, можна зрабіць вялікую медыйную гісторыю. Што адбудзецца далей, гэта насамрэч вельмі цяжкае, канешне, пытанне. Для Лукашэнкі, мне падаецца, Лукашенко адрознівае паміж вядомымі палітзняволенымі, і там ён разумее, што такіх ужо не атрымаеш, гэта, так бы мовіць, штучны тавар у двукосі. Што тычыцца астатніх палітзняволеных, то набраць там новую лічбу, каб было ізноў 1300, 1000, колькі заўгодна, гэта можна зрабіць досыць лёгка.
Як будуць паводзіць сябе беларускія ўлады, шмат у чым будзе залежаць ад таго, якія будуць дамоўленасці з амерыканцамі. Ці гэта будзе сапраўды толькі здзелка, альбо амерыканцы выкажуць пажаданні пра тое, што хаця б нейкі дэмакратычны, не ведаю, не дэмакратычны, нейкі фасад прыстойнасці без рэпрэсіяў быў бы захаваны, змягчэнне нейкае. Калі не будуць, то тады рэпрэсіі, канешне, цалкам могуць працягвацца. У прынцыпе, гэтая сістэма, якую Лукашенко выбудаваў пасля 2020 году, мне падаецца, яна ўвогуле не здольная адмовіцца ад рэпрэсій. Рэпрэсіі, як чыннік дзяржаўнай палітыкі, яны застануцца. Нейкія касметычныя змены магчымы. Таму што калі сапраўды будзе такая сітуацыя, што была дамоўленасць, Лукашенко вызваліў, а пасля пэўны час, там, не ведаю, яшчэ 100 чалавек альбо 150 чалавек будуць прызнаны палітычнымі, палітзняволенымі, палітвязнямі, тады гэта можа пашкодзіць развіццю стасункаў паміж Вашынгтонам і Мінскам. Таму калі ў рэшце рэшт гэтая здзелка адбудзецца, Лукашенко вымушаны будзе дзейнічаць больш асцярожна. Гэта не значыць, што рэпрэсіі, канешне, цалкам спыняцца, але пэўная асцярожнасць, яна, думаю, можа прысутнічаць. Так што ў мяне ёсць, мне падаецца, і зноў жа я падкрэсліваю, падаецца, мы ж размаўляем менавіта на такім узроўні, што калі гэтыя людзі выйдуць на волю, гэта можа не радыкальным, канешне, чынам, але трошкі ўсё ж такі палепшыць сітуацыю ў Беларусі. Ну і наступная наша тэма – сітуацыя на межах Беларусі з еўразвязам. Беларусам все больш складана трапіць у суседнія еўрапейскія краіны. Да візавых праблемаў дадаліся транспартныя. 15 жніўня стала вядома пра намер уладаў Літвы абмежаваць колькасць аўтобусных рэйсаў паміж Менскам і Вільняй. Засталося каля 10 рэйсаў штодня. Пра гэта можна пачытаць у вялікім расследаванні «Свабоды» на нашым сайце. Вельмі раю. Сёння стала вядома, што кампанія «Інтэркарс» абвясціла пра скасаванне яшчэ аднаго аўтобуснага рэйса Менск-Вільня-Коўна. Выраслі і цэны на аўтобусныя квіткі ў Літву, у сярэднім гэта каля 110 даляраў. Паслугі прыватных перавознікаў каштуюць ад 50 до 150 евро. Чакаць на беларуска-літоўскай мяжы, нягледзячы на скарачэнне колькасці рэйсаў, трэба па-ранейшаму доўга. Аўтобусы спазняюцца на 3-5 гадзінаў. На гэтым тыдні выраслі чэргі на беларуска-польскай мяжы. Паводле інфармацыі Дзяржаўнага памежнага камітэту Беларусі 22 жніўня у Берасці ўездаў у еўразвяз чакаюць больш за 4630 транспартных сродкаў. Беларускія памежнікі ўскладаюць віну на палякаў. Ну і цэны на аўтобусныя квіткі з Менску на Варшаву пачынаюцца ад 150 рублёў, гэта каля 40 евро. Але чакаць у чарзе на мяжы можна некалькі сутак. У такой сітуацыі шмат хто абірае ўласны аўтатранспарт, і тады можна зарэгістравацца ў электроннай чарзе і чакаць выкліку. А каб хутчэй трапіць у еўразвяз, людзі за грошы падсаджваюць у машыну людзей з польскім грамадзянствам, інваліднасцю альбо дзяцей да 3 гадоў, бо гэтай катэгорыі маюць права праходзіць мяжу без чаргі, і гэта таксама каштуе грошай. Спадар Александр, Беларусь все больш становіцца закрытай краінай, выезд за мяжу все больш складаны, лагістычна, патрабуе шмат грошай, часу, нерваў. Беларусы праз удзел у вайне уладаў Беларусі, праз палітыку уладаў становяцца все больш непажаданымі ў дэмакратычных краінах. І прыклад закрытых для свету краінаў, такіх як Паўночная Карэя, Куба, сведчыць пра тое, што ізаляцыя можа працягвацца доўга, і яна не прыводзіць да змены рэжыму. Ці вы бачыце рызыку пераўтварэння Беларусі ў цалкам закрытую для дэмакратычнага свету краіну? Так, рызыка такая, конечно, існуе. Мы не павінны забывацца пра тое, што тут ужо не толькі пытанне палітычнага рэжыму, дыктатарскага рэжыму, які ў Беларусі існуе. Гэта пытанне для суседзяў Беларусі, гэта пытанне бяспекі, гэта пытанне міру і вайны. Калі ў Польшчы, у Літве і Латвіі Беларусь разглядаецца як патэнцыйная пагроза, як крыніца вайны, калі паглядзець на ўсе тыя сцэнарыі, з якімі працуюць выведкі і войска ў гэтых краінах, яны ўсе сыходзяць з магчымага наступа супраць Польшчы альбо супраць Літвы з тэрыторыі Беларусі.
калі Беларусь разглядаецца не як праблематычны сусед, а нават куды горш, як праціўнік, як вораг, які можа даць сваю тэрыторыю для агрэсіі супраць гэтых краінаў альбо сама паўдзельнічаць у гэтай агрэсіі, так ідуць адпаведныя дзеянні. Тут у мяне вялікага аптымізму няма. Сітуацыя напружаная, і я мяркую, што яна бліжэйшым часам не палепшыцца. Канешне, гэта звязана ў значнай ступені з той вайной, якая працягваецца ва ўкраіне. Але нават калі уявіць, нават будзем сыходзіць з пэўнага аптымістычнага сцэнарыя, што баявыя дзеі не спыняцца. Іншага, тое, што там можа быць нейкая мірная дамова і трывалая дамова на працяглы час, гэта мне падаецца досыць наіўным сцэнарыем. Максімум, якога можна зараз дасягнуць, гэта спыненне баявых дзеянняў. Тут пытанне, наколькі гэта будзе трывалым. І сітуацыя ж радыкальна не палепшыцца. Фактычна жалезная заслона ў новым выглядзе, яна прысутнічае, яна нікуды не знікне і пасля таго, калі спыняцца баявыя дзеянні. Так што ў гэтым сэнсе я тут нейкага сур'ёзнага паляпшэння становішча не назіраю. І тут яшчэ улічваючы асабліва літоўскі кантэкст, трэба, канешне, гэтыя падзеі разглядаць у кантэксце тых вучэнняў Захад-2025, якія будуць праходзіць у наступным месяцы. Зараз асабліва пра іх нічога не гавораць, не кажуць, не пішуць. Зараз іншыя тэмы знаходзяцца ў фокусе, але гэтыя вучэнні таксама разглядаюцца ў краінах Балтыі, у той жа Літве, як вельмі сур'ёзная пагроза. І тое, што на фоне гэтых вучэнняў адбываюцца такія абмежаванні, гэта вельмі дрэнна, канешне, ўсё, што адбываецца, але гэта лагічна. Паколькі палітычныя ўмовы не палепшацца, хутчэй за ўсё бліжэйшым часам, думаю, што такія тэндэнцыі на мяжы, яны стануць абсалютна нармальнай справай, на жаль, яны стануць рэчаіснасцю. Гэта «Пік свабоды». Мы ў жывым эфіры разам з гісторыкам і палітолагам Александром Фрыдманам. Вы можете задаваць яму пытанні ў жывым чаце да гэтай трансляцыі, калі гэта для вас бяспечна. 5 гадоў таму Нацыянальны тэатр імя Янкі Купалы рыхтаваўся ўрачыста адсвяткаваць 100-годдзе. Аднак падзеі пасля прэзідэнцкіх выбараў перакрэслілі ўсе пляны, кардынальна змяніўшы і сам тэатр і лёсы актораў. У жніўні 2020 года купалаўцы публічна асудзілі гвалт сілавікоў, пасля чаго быў звольнены дырэктар тэатру Павел Латушка. На знак салідарнасці з ім купалаўскі тэатр пакінулі звыш 60 чалавек. Храналогія тых падзеяў у вялікай публікацыі на сайце «Свабоды» вельмі раю пачытаць. Што ж стала з купалаўскім тэатрам у Менску за 5 гадоў? У трупу былі залічаны амаль 2 дзясяткі актораў з Расіі. Шмат спектакляў ставілі на расійскай мове заезджыя расійскія гастралёры, рэжысэры. Зараз у рэпертуары купалаўскага тэатру з беларускіх спектакляў «Паўлінка», 2 пастаноўкі паводле Дударава «Вечар» і «Чорная пана Нясвіжу», а таксама пісаравы імяніны Владзіслава Голубка. А на сцэне ідуць спектаклі паводле Барыса Васильева, Дастаевскага, Астроўскага, Гоголя. Галоўны тэатр Беларусі зарабляе канцэртамі расійскай папсы. 23 жніўня адбудзецца канцэрт «Танцы на шкле» з удзелам Білана, Прэснякова, Арбенінай. Нядаўна ў купалаўскім тэатры з'явілася новая паслуга правядзення цырымоніі ўзяцця шлюбу. Пасля звальнення з тэатру частка купалаўцаў вымушаны былі з'ехаць. У Польшчы акторы стварылі суполку «Вольныя купалаўцы». За 4 гады яны паставілі больш за дзясятак спектакляў. Гэта «Тутэйшыя», «Страх», «Дзяды», «Сфагнум», «Гусі людзі лебедзі», «Плошча перамогі», «Закамерон», «Юдзіф», «Жыве», «Экстрэмісты», «Валізка». Давайте паглядзім відэо з архіву «Свабоды» з акторам Олегам Гарбузам, які быў у шэрагу першых, хто напісаў заяву на звальненне ў 2020 годзе. Мы маем яшчэ шэраг спектакляў і стараемся рабіць яшчэ, у гэтых умовах, так, вядома, дзе дастанем фінансаванне, з таго і зробім, бо мы самі не можам. Бо тэатр – гэта дарагая забава, ведаеце, гэта як яхтінг таксама. Як бы выглядае, што там, караблік такі маленечкі, а каштуе ён усё ж такі так досыць нармальна. Так што мы, на жаль, мы не можам рабіць спектаклі без
дадатковага фінансавання, але мы можам іх па меншай меры такія ўжо маленькія граць. Мы яшчэ не можам зрабіць такую выбарку лагістычную і сказаць, што вось гэтыя людзі, которые хадзілі да нас, сустракаюцца, вядома, сустракаюцца. І ў Варшаве такія прыходзяць, якія былі ў нас калісьці. Але я не скажу, што гэта большая плыня за ўсіх астатніх. Да нас прыходзяць таксама тыя, которые і ў нас ні разу і не былі. І прыходзяць і уходзяць задаволеныя. Гаспадар Александр, ці вы б назвалі фактычнае знішчэнне ўладамі Нацыянальнага тэатру ў Беларусі адным са складнікаў гуманітарнай катастрофы, у якой апынулася Беларусь за гэтыя 5 гадоў? Конечно, гэта гуманітарная катастрофа, гэта інтэлектуальная катастрофа, і гэта велізарная, насамрэч гэта велізарная страта, чтоб не казалі улады пра тое, што вось гэта не важна, гэта не адыгрывае ніякай ролі. Гэта інтэлектуальны, гуманітарны і іншы навуковы патэнцыял, які Беларусь страціла. І тут, конечно, пытанне, якое застаецца, у якой ступені гэты патэнцыял можа быць выкарыстаны ў будучым. Прайшло ўжо 5 гадоў. 5 гадоў гэта працяглы час. Сітуацыя за гэтыя 5 гадоў у найлепшым накірунку не змянілася. Яна хутчэй пагоршылася. І ці магчыма яшчэ будзе вяртанне гэтых людзей у Беларусі, ці будзе ў іх будучыня калісьці ў Беларусі, гэта пытанне застаецца адкрытым. Так што страта, конечно, велізарная. Гэта выдатна, што ў эміграцыі дзейнасць працягваецца, што ідзе культурнае жыццё, і гэта, конечно, выдатны чыннік, але эміграцыя застаецца эміграцыя, як вядома. І ў працяг тэмы культурнага жыцця, якое адбываецца па-за межамі Беларусі, на гэтым тыдні у праскім выдавецтве «Вясна» па-беларуску выйшаў культавы літоўскі раман пра часы Вялікага княства літоўскага. Пераклад з літоўскай мовы зрабіў перакладчык, галоўны рэдактар выдавецтва «Вясна» Сергей Шупа. Роман «Сілва Рерум» Крысціны Сабаляўскайце, чым ён важны для нас, для беларускіх чытачоў, для чытачоў нашага рэгіёну. Што трэба сказаць? Гэта самая папулярная кніга Літвы, літаратуры мастацкай 21 стагоддзя. Яна атрымала шмат розных прэміяў, намінацыяў і так далей. Гэта вялікая сага, кожны том разглядае лёсы шляхецкага роду нарвойшаў у розныя перыяды гісторыі Вялікага княства літоўскага, ад канца 17-го праз цэлае 18 стагоддзя аж да смерці Вялікага княства падчас 3 падзелаў Рэчы Паспалітай. Гэты раман дагэтуль быў перакладзены па-польску і па-латышску, і там таксама меў поспех, асабліва ў Латвіі, але я думаю, што ён важны і цікавы найперш, апрача літоўцаў, яшчэ і беларусам, бо фактычна ім найбольш належыць гэтая гісторыя 18 стагоддзя. Яны жылі ў гэтай супольнай дзяржаве, Вялікім княстве літоўскім, як часткі Рэчы Паспалітай. А дзеля таго, што падзеі ў рамане адбываюцца ў шляхецкім асяроддзі, то ясна, што ў 18 стагоддзі все гэта адбывалася і магло адбывацца толькі па-польску, і ў такім разрэзе гэты раман арыгінальны па-літоўску, ён ужо як бы пераклад з польскай мовы той эпохі, і таму ён аднолькава блізкі ці аднолькава аддалены як для літоўцаў, так і для беларусаў, якія як бы продкі літоўцаў і беларусаў, сялянскія продкі, гаварылі на сваіх сялянскіх мовах. Тая польская мова сёння ўжо, здаецца, так стала фактам гісторыі. І таму, што я хочу сказаць, што это можна яго абсалютна чытаць як твор нашай літаратуры, без удакладнення там літоўскай ці беларускай, аднолькава важны, зразумелы. Гэта твор пра гісторыю нашых фактычна продкаў. І пра гэта так можа ахарактарызаваць як любы літовец, так і любы беларус. Дадзеныя кнігі ўжо можна купіць у кнігарні «Кнігаўка» і на сайце «Алегра». Мы вяртаемся да размовы з гісторыкам, палітолагам Александром Фрыдманам. Як вы лічыце, якая падзея гэтага тыдня можа істотна змяніць сітуацыю ў Беларусі? Я думаю, што ўсё ж такі, калі паглядзець і апошні тыдзень, і гэты тыдзень, усё, што зараз адбываецца ў знешнепалітычным накірунку, гэта і перамовы на Алясцы, якія адбыліся, і потым перамовы ў Вашынгтоне, канешне, яны
калі будзе нейкі плён з гэтага ўсяго і мы выйдзем хаця б на тое, каб баявыя дзеянні спыніліся, гэта паўплывае безумоўна і на сітуацыю ў Беларусі. Што тычыцца вось таго дыялога, які пачаўся, асабістага дыялога паміж Трампам і Лукашэнкам, то тут для мяне пытанне таксама шмат у чым адкрытае. Магчыма, гэта пачатак сапраўды новай эпохі ў беларуска-амерыканскіх стасунках. Магчыма, гэта прывядзе да таго, што палізнявольныя будуць вызволены. Гэта, канешне, будзе выдатная падзея. Але і цалкам магчыма, што гэтая тэлефонная размова паміж Лукашэнкам і Трампам застанецца толькі тэлефоннай размовай без якіх-небудзь канкрэтных наступстваў. На гэтым тыдні і напрыканцы мінулага тыдня было шмат падзеяў, якія маюць патэнцыял стаць гістарычнымі. Але ці стануць яны гістарычнымі, пытанне пакуль адкрытае. І я хацела яшчэ вас запытацца, палітолог Вольга Лойка выказвала меркаванне што да матывацыі Дональда Трампа вот у этой ініцыятыве вызвалення беларускіх палізняволеных, што гэта можа быць звязана з уплывам на яго сям'і Кушнера, якія паходзяць з Беларусі, і што магчыма жаданне стаць не тое што праведнікам свету, але нешта блізкае да гэтай фармулёўкі таксама рухала Трампам. Наколькі вам вот гэтая версія бачыцца правдападобнай? Шчыра кажучы, не, паколькі ўсё ж такі Кушнеры і гісторыя Халакосту ў Беларусі, Наваградская гета і іншае. Гэта так. Я думаю, што Трамп пра гэтую гісторыю ведае, таму што яго асаблівыя стасункі з Джэрадам Кушнерам, у яго, зразумела, асаблівыя стасункі з дачкой Іванкай, жонкай Джэрада Кушнера. Але ў мяне няма такога адчування, што гэта сямейная гісторыя у нейкай ступені ўспрымаецца як такая частка беларускага кантэксту. Гэта хутчэй разглядаецца вось як гісторыя Халакосту ў гэтай сям'і без якой-небудзь канкрэтнай прывязкі да Беларусі. Я, шчыра кажучы, не ўпэўнены, што да таго ж Кушнера, я маю на ўвазе Джэрэда Кушнера, Беларусь мае нейкае асаблівае значэнне, што ён сапраўды разглядае сённяшнюю Рэспубліку Беларусь, сённяшнюю беларускую незалежную дзяржаву, і той рэгіён, дзе жылі ягоныя продкі, што ён ставіць знак роўнасці паміж гэтымі адзінкамі. Тут я не ўпэўнены. Я думаю, што ў Трампа гэта хутчэй за ўсё сапраўды разлік на тое, што атрымаць поспех на гэтым усходнееўрапейскім накірунку, поспех, які яму патрэбны, гэта першае. Ну і другое, магчыма, сапраўды разлік на гэтую Нобелеўскую прэмію. Гэта все спачатку, усе гэтыя разважанні, Трамп, Нобелеўская прэмія, яны падаваліся трохі дзіўнымі, але тое, што мы зараз ведаем, напэўна, гэта можа і кшталту такой ідэі фікс для Трампа атрымаць гэтую Нобелеўскую прэмію, усе тыя крокі, якія дапамогуць яе атрымаць, усе тыя крокі, якія ён лічыць патрэбным зрабіць. Абвяшчэнне лаўрэатаў Нобелеўскай прэміі ў лістападзе, не так шмат часу засталося, гэта азначае, напэўна, патэнцыйна добрыя навіны для тых людзей, якія цяпер знаходзяцца за кратамі ў Беларусі, як вы мяркуеце? Гэта шанец, гэта сапраўды шанец, і тут, канешне, калі час гэты будзе страчаны і Трамп гэтую прэмію не атрымае, мне, дарэчы, па-ранейшаму вельмі цяжка ўявіць яго, што ён гэтую прэмію атрымае, бо тут выразны палітычны кантэкст. І Дональд Трамп гэта якраз такі сярод дэмакратычна арыентаваных людзей фігура, назовем так, дыпламатычна вельмі кантраверсійная. Так што гэта можа прывесці да нейкай пэўнай дэвальвацыі дадатковай Нобелеўскай прэміі, калі гэта адбудзецца. Но пакуль Трамп разглядае такую магчымасць, і пакуль яшчэ не вызначаны тыя людзі, якія атрымаюць, канешне, гэта павышае шансы беларускіх палітняволеных. Мне падаецца, што тое, што Трамп увогуле зацікавіўся гэтай тэматыкай, гэта ў пэўным сэнсе гісторыя выпадковая. Но тут важна, што азначыць. Беларусі, асабліва на працягу апошніх дзесяцігоддзяў, фатальна прыхільнікам дэмакратычнай вольнай Беларусі фатальна не шанцуе.
просто не шанцуе. А вось Лукашенко гэта якраз такі чалавек, якога прынята называць так званым фартовым, бо ён бо фартуна яна звычайна сапраўды на баку Лукашэнкі. Колькі разоў гэта было, ну калісьці гэта павінна прарвацца, і тыя людзі, якім звычайна асабліва палітычна не шанцавала, павінны атрымаць таксама свой шанец. І я спадзяюся, што вось гэта сапраўды той шанец, які абярнецца поспехам. Мы говорили у тым ліку про сям'ю Кушнера, про зятя Дональда Трампа, Джареда Кушнера. Таким чынам, Трамп мае продкаў з Беларусі, Трампа сям'я мае продкаў з Беларусі, і карыстаючыся магчымасцю, я хацела парэкламаваць тлумачалку ад майго калегі Дмітрыя Гурневіча, якую можна паглядзець на асноўным канале Радыё Свабода. Такім чынам мы абмяркоўвалі найважнейшыя падзеі тыдня з гісторыкам і палітолікам Александром Фридманам. Александр, дзякуй вялікі за тое, што вы заўсёды прыходзіце ў эфір Радыё Свабода і дзеліцеся сваёй экспертызай. Дзякуй вялікі. Дзякуй. А я, Ганна Солось, развітваюся з вамі. Заставайцеся ў бяспецы і са свабодай. Дякую. Дякую. Добрых выходных. Дякую.